скорым сына ехалі немцы. Яны акружылі сяло і пачалі паліць з боку чыгункі, страляючы ў тых, хто ўцякаў. Мама сабралася ўцякаць, але цётка Агапа параіла нам застацца. А то ўвайшоў немец, спытаў пра гаспадара і выйшаў. Потым уварваўся другі з аўтаматам. Ён без слоў выстраліў у цётку ў жывот. Яна ўпала. Потым ён стрэліў яшчэ і забіў яе. Затым нацэліўся на маму. Яна не скранулася з месца. Куля трапіла ёй у плячо. Яна ўпала і прыкрыла сабой маленькага брата Пецю. Я сидзеў на печы. Немец зірнуў, але не зашапіў. Калі ён выйшаў, я падбег да мамы. Яна папрасіла вады, я падаў ёй піць. Раптам у сенцах загарэлася сена. Полымя паўзло па сценах, дым ішоў у хату. І я паспрабаваў высунуць маму, але не хапіла сілы. Дзверы загарэліся. Мама сказала: «Бяжы, сынок!» Я кінуўся праз агонь на двор. А пра браціка я забыўся. Немцы ўбачылі мяне і пачалі страляць. Я бегу вакол сена, каб не трапілі, і калі вёска згарэла, немцы паехалі. Я падышоў да суседзяў Драздоў, і яны схавалі мяне ў склепе з іхнімі дзецьмі. Нося з млына бацька. Ад хаты засталіся адныя вугалькі. Мы адкапалі костачкі мамы, Пеці і цёткі Агапы, пахавалі іх каля лесу. Потым пераехалі жыць у другую вёску. А калі прыйшла чырвоная армія, бацька пайшоў на фронт. Мяне завуць Таня Сямёнова. Калі пачалася вайна, бацька пайшоў на фронт, а я засталася з маці і сястрой Нінай. Спачатку немцы толькі забіралі з вёскі харчы, а потым пачалі вывозіць людзей у Германію. У 1943 годзе наш раён вызваліла чырвоная армія, але мы не паспелі перайсці лінію фронту і схаваліся ў лесе. Жылі ў акопах, перахварэлі тыфам. Аднойчы немцы пагналіся за намі. Я ўцякала, пакуль не трапіла пад аўтаматную чаргу. Куля параніла нагу, я ўпала ў снег. Немцы пастаялі, пасмяяліся і пайшлі. Я ледзь не замерзла і страціла прытомнасць. Праз некалькі месяцаў немцы зноў прыйшлі ў наш лес. Яны спалілі ў акопе ўсе рэчы. Я ляжала ў тым акопе. Валасы пачалі гарэць, дым выядаў вочы. Потым я 2 тыдні была сляпая. 12 мая нас з маці схапілі падчас аблавы і адправілі ў концлагер у мястэчка Клясіцы. Там было 800 чалавек у адным памяшканні. Кармілі баландай. Мы ўцяклі, але немцы злавілі нас і адвезлі ў Латвію. Пасля вызвалення я вярнулася ў родную вёску. Сустрэла сястру Ніну. Але маці неўзабаве памерла. Бацька не вярнуўся з фронту. Цяпер я жыву ў дзіцячым доме. Вучуся ў 7 класе. Я ніколі не забуду гэтага жаху і хачу сумленнай працай адзякаваць радзіме за тое, што яна нас гадуе. Яны не хацелі быць героямі. Яны хацелі жыць. Бегаць па калюжанах, абдымаць маму, баяцца першага настаўніка, а не выбухаў. Але вайна забрала іх дзяцінства, а многіх і саміх. Сёння, калі кніга закрыта, застаецца толькі ком у горле і шчыры боль. Няхай гэты боль застанецца з намі назаўжды, бо пакуль ён ёсць, мы не забудзем іх імёны. Ніколі не забудзем.